Усё мінае, гонар не мінае, бо народжаны адным сумленнем. Урывак з вершу Караткевіча распачынае развітальную абвестку на сайце бренду эксклюзіўнага беларускага адзення «Гонар Бюай». Бренд «Гонар» спыняе сваю працу 20 ліпеня 2026 года. Цягам 10 дзён пасля гэтай публікацыі распрадалі амаль усю наяўную вопратку і аксесуары. Праз Інстаграм пра закрыццё абвесціла таксама крама LSTR адзення. Славутая крэатыўныя прынтамі і вышыўкаю пра Беларусь, гарады нашай краіны, нашыя сімвалы і фальклор. Пасля 13 гадоў працы ў сталіцы на вуліцы Сухой закрылася першая беларуская этнакрама «Рагна». Дзяржава забірае ў людзей права на нацыянальную ідэнтычнасць, а ў прадпрымальнікаў хлеб, кажа былы ўладальнік аршанскай сувенірнай цудоўнай крамы, якая вымушана закрылася ў першую хвалю рэпрэсіяў у 2021 годзе. Акрамя таго, што ёсць попыт сярод пакупнікоў, гэта ж яшчэ і даход не толькі для прадпрымальніка, які валодае крамай, а гэта даход для рамеснікаў, для якіх у Беларусі вельмі мала магчымасці прадаваць свае вырабы. З адной такой крамы можа жыць і харчавацца парадка 20-30 рамеснікаў. Праваабаронцы цэнтру «Вясна» высветлілі, што ўласнік адной з крамаў прайшоў праз затрыманне і допыт сілавікоў, якія запатрабавалі закрыць бізнес. Прынты з цытатамі класікаў, васількі, свае беларускія арнаменты і жарты. Нічога забароненага дзейным рэжымам крамы не прадавалі. Прычыну рэпрэсіўных рашэнняў назвалі прапагандысты. Вот возьми маечку, вот она как бы и ничего не значит. А вы думаете, что мы дебилы? Вы это считаете как свои закладочки, как свою такую плесень, которой должна обрасти потом наше государство. И в момент Че, или в момент Черного лебедя, или в момент там Икс, или еще чего-то вы там у себя рассуждаете. Это должно все сыграть, выйти шчыльными родами. У тым жа эфіры ідэолог рускага міра Вадзім Гігін пракаментаваў адмену фестывалю сярэднявечнай культуры і вайскова-гістарычнай рэканструкцыі «Наш Грунвальд». Імпрэза мела распачынацца 15 ліпеня ў гадавіну Грунвальдскай бітвы 1410 года, калі войскі Вялікага княства Літоўскага і Каралеўства Польскага атрымалі перамогу над Тэўтонскім ордэнам. Сёлета меўся быць 17-й фэст. Какое-то время у нас на всех городских праздниках были рыцари вот эти вот вылазили. Вершники. Как повели себя эти рыцари в 2020 году? Оказались предателями полностью на той стороне. Гігін прызнаў, што гэта ён спрычыніўся да закрыцця сеткі кнігарняў «Кнігаўка». Ён ініцыяваў прыбранне з крама ў навагодніх цацах з выявай беларускай паэткі Ларысы Геніюш. Дарадзіў выключыць са школьнай праграмы твор Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». Ничего этого здесь не будет. Еще раз говорю, поганой метлой. Зачыстка прыкметаў нацыянальнай ідэнтычнасці не толькі страх, але і неразуменне рэжымам місіі культуры. Даследаванне «Радыё Свабода» ў 2020 годзе паказала, што 77% беларускіх чыноўнікаў аграрыі без гуманітарнай адукацыі. Паводле Ігара Казмірчака чыноўнікам зручна мець беларускасць савецкага ўзору. Адну дазволеную Масквою нацыянальную песню, адзін танец і адзін галоўны музычны інструмент. У выпадку Беларусі ім назначылі цымбалы. Гэта становіцца для людзей не цікава, а для іх затое кантралюема. А насамрэч беларуская культура, яна значна шырэй. І калі чалавек пачынае ёй цікавіцца, ён і сам развіваецца, и открывая для себя вот это целый сусвет нечаканых открытий, и он перарастае гэтую ўладу. У 2020 годзе грамадства перарасло гэтых калгаснікаў. Лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру былы палітвязень Алесь Бяляцкі падкрэслівае: нішчанне культуры абязлічвае нацыю і прыніжае сам рэжым. Гэты рэжым паказвае сваю несамастойнасць і поўную залежнасць ад імперскіх наратываў, як у галіне прыкладнога мастацтва, так і ўсяго, што звязана з візуалізацыяй беларускай культуры. У такіх умовах варта супраціўляцца гэтаму і бараніць сваё усімі магчымымі формамі. З купалеўскім вянком і ў вышыванцы ў абарону беларускага народнага багацця выказалася і Святлана Ціханаўская.
Беларусам навязваюць думку, што свайго трэба саромецца або баяцца, што беларуская мова, гісторыя, традыцыі – гэта нешта падазронае, што лепш маўчаць, не вылучацца, не спяваць сваё, не насіць сваё, не святкаваць сваё. Але ж нашу культуру нельга папросту адмяніць, бо яна жыве ў кожным з нас. Былы палітвязень Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале назваў прапагандыстаў сабакамі, брахню якіх не трэба пераказваць, і заклікаў дзеяць. Давайте думаць, што рабіць, каб захаваць усё, што мы любім, каб не даць прыбраць ці вымесці нашу нацыю. У сённяшніх варунках, калі ўсе матэрыяльныя нацыянальныя прыкметы з'яўляюцца аб'ектамі пераследу, зрабіць гэта няпроста. Застаюцца толькі нематэрыяльныя. Галоўнае з іх – мова. Давайте хаця б на пачатку чытаць беларускамоўныя кнігі. Наступны крок – пачаць пісаць у сетках па-беларуску. І галоўнае – размаўляць. Да 2020 года дзяржава падтрымлівала мяккую беларусізацыю. Гэта, між іншага, дні вышыванкі, нацыянальныя сувеніры і беларускія брэнды на афіцыйных святах. Сёння, наслухаўшыся азаронкаў Гігіных, рэжым працягвае звужаць прастору беларускай культуры, а разам з ёю і незалежнасць Беларусі на карысць рускага міра. Юлія Цельпук, Белсат. Сузаснавальнік паспалітага рушэння Сяржук Кідышка ў нашай студыі. Добрый вечар. Дзякуем, гаспадар Сяржук, што далучыліся. Бачу, што прыйшлі ў незвычайным строі. Напэўна, гэта ваш адказ прапагандыстам. Так, не толькі прапагандыстам. Занадта вялікая честь будзе гэтым спадарам, каб мы ім штосьці яшчэ адказвалі. Хаця, канешне, адказ будзе. Папросту гонар перамогі Грюнвальдскай бітвы, гонар гэтых падзеяў. І вось я ўдзельнік рыцарскага руха уже шматгадовы. І, канешне, па-свойму я адсвятковую гэта вось такім строем тут. Ну і, канешне, што тычыцца адказу, мы, ведаеце, гэтыя спадары, яны нават не ўяўляюць, якой колькасці людзей яны кінулі выклік і абразілі іх. І вось хацелось бы мне, канешне, умоўна па-пацанску адказаць гэтаму Гігіну. Але ж все ж таки мы культурныя людзі, мы на тэлебачанні і тым больш Рыгор Азаронак сам задаваўся пытанням: вы думаеце, мы дэбілы? І вось нашыя гледачы ў YouTube-трансляцыі пішуць, што так, сапраўды, вы дэбілы. Сам хацеў пра гэта сказаць, але давайте так, вось Мікола Статкевіч разам з тым назваў словы прапагандыстаў праявамі этнацыду. Ці вы пагадзіліся вось такім... Безумоўна, безумоўна. І, ведаеце, мы зараз шмат звяртаем увагі, мы кажам, што яны адказваюць за 20-й год грамадствам. І гэтыя працэсы, все вось гэтай русіфікацыі, гэтай этнацыду пачаліся раней значна. І гэта толькі прасяк. Мы папросту... І вось я бы хацеў зрабіць акцэнт на тое, што грамадства наша, беларускае свядомае, мы памылкова рэагуем на все гэты выпады. Папросту гэта тое, што яны робяць, гэта мае шырокі резонанс, напрыклад, так? А тое, што робім мы, так як у нас магчымасці абмежаваны, мы не заўважаем заўсёды, як гэта бывае. І хочу сказаць, што в гэтай гульне вось зараз умоўна Азарёнак, Гігін і наша беларускае грамадства, наш крок был першы ў гэтым выдадзены момант. Юрась Мелішкевіч, намеснік выконваючага абавязкі старшыні партыі БНФ, заініцыяваў петыцыю з мэтай усталёўкі чырвонава-белага сцяга на Грюнвальдскім полі. Гэта было больш за месяц таму зроблена. Гэта першы крок наш быў зроблены. Вось закрыццё зараз гэтых крамаў, адмена фестываля, гэта адказ улады рэпрэсіўны на нашы дзеянні. І вось гэта вельмі важна, каб грамадства зразумела. Разумееце? Так, зрэшты, хацеў бы сказаць вось пра ўсталяванне чырвона-белага сцягу на Грюнвальдскім полі. На жаль, вось кіраўніцтва музею адказала, што пакуль гэта немагчыма зрабіць з умоў на асобны такі ахоўны статус. Давайте паслухаем, як адрэагаваў на гэта Павел Латушка, і пазней вернемся да нашай размовы. Жаль, так хутка вырашыць гэтае пытанне не атрымалася, але я думаю, што мы зараз павінны яшчэ раз вярнуцца ўжо ў адрес ваеводскага кансерватара. Калі будзе такая магчымасць, я гатовы з ім сустрэцца, каб абгрунтаваць неабходнасць рэалізацыі гэтай ініцыятывы беларускага грамадства. Я думаю, што і нашы гісторыкі могуць тут сумесна дапамагчы ў дадатковым абгрунтаванні. Спадзяюся, што гэта не выкліча нейкага негатыўнага ці адмоўнага стаўлення ваеводскага кансерватара. Я
згадваю, што калі яшчэ працаваў паслом Беларусі ў Польшы, да 600годдзя бітвы пан Грудвальдам падпісваў разам з віцэ-прэм'ерам Польшы Анджеем Леперам дэкларацыю аб тым, што гэта з'яўляецца нашай сумеснай гісторыка-культурнай спадчынай Грунвальдская бітва. А яшчэ ў 2010 годзе ўжо як міністр культуры выдаткоўваў сродкі для нашых рэканструктараў, якія выязджалі ў падляшскае воеводства, дзе адбывалася рэканструкцыя збора харугваў Великага княства Літоўскага, якія пазней накіроўваліся на Грунвальдскае поле. Ну, зразумела, што ўлады баяцца харугваў, там распачалі кучу розных крымінальных справаў, а што рыцарскія клубы, чым яны перашкаджаюць, вось, на ваш погляд? Ну, так з гэтага ўсё і пачынаецца. Напрыклад, у суседняй Літве у іх шлях да іх незалежнасці ў часы Савецкага Саюза пачаўся з таго, што быў адрэстаўраваны Тракайскі замак. Гэта таксама парадокс. На грошы камуністаў літоўцы адбудавалі Тракайскі замак. І цудоўна гэта зрабілі. Пачалі так, ездзяць людзі на экскурсіі, рыцарскія рухі, рэканструкцыя. І вось з'явілася пакаленне, якое адчула сваю гісторыю, і яны здабылі гэту незалежнасць. У нас працэсы ідуць такім самым чынам. Толькі адзінае, што так як наша гістарыяграфія спазнілася з-за таго, што незалежнасць мы атрымалі значна пазней, чым суседзі, нам весь час прыходзіцца на навуковым узроўні даказваць тое, што мы існавалі ў гэтай прасторы еўрапейскай, тое, што мы маем дачынення. І таму у Беларуси с аднаго боку Лукашенко выбудоўваў замкі і выбудоўвае іх, рэстаўруе, выдзяляе на гэтыя грошы. Аднак ён выбудоўвае нейкую безлікую Беларусь, якая мае Великае княства Літоўскае, але ж умоўна без беларускай мовы, беларускую гісторыю, але ж без нацыянальнага напаўнення. Разумеецца, нейкая аднабокая такая гісторыя. Таму у Беларусі то, што тычыцца рыцарскага руху, я давно ўжо казаў, што ён падпадзе пад рэпрэсіі, а чаму ён не мае магчымасці выказацца рыцарскі рух? Таму што вялікая колькасць рыцарскіх клубаў знаходзіцца ў дзяржаўных памяшканнях, у розных домах культуры, домаў там юного тэхніка, і папросту яны баяцца згубіць памяшканне і ўсё. Але ж мы бачым, гэты страх ні да чаго не прывёл. Он прывёл да таго, што папросту адмяняецца фестываля. Ну так. Спадар Сяржук, прыйшлі вось сёння вось з кнігай Караткевіча і з яшчэ адной кнігай. Я так разумею, што калі кажам пра знішчэнне нацыянальна-беларускага, то перадусім гэта датычыць лукашэнкаўскіх уладаў, бо сам Гігін, напрыклад, прызнаўся, што это ён дамогся забароны Романа Караткевіча пад... Значится, и тут у вас земля под белыми крылами. Так, Владимира Короткевича «Земля под белыми крылами», выдание 1977 года при Советском Союзе. Это было, я не ведаю, ці бачна, ці не, але ж хочу показать вокладку у книжки 1977 года «Погоня» и батальные сцены з Аршанской битвы 1514 года. То при Советском Союзе, при коммунистах Владимир Короткевич меў магчымасць друкаваць і паказваць беларусам іх гісторыю. У тым ліку «Каласы пад сярпом» тваім конечно. А што тычыцца Гігіна, вы ж ведаеце, гэта ж спадар вельмі небяспечны, гэта ж вораг Беларусі. І ён, наколькі, калі я не памыляюся, раней быў, ці можа зараз, ён быў кіраўніком Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь. І Нацыянальную бібліятэку зараз. Так, там на тэрыторыі бібліятэкі же архіў, я там працаваў гэтых архівах. Гэта ж не вельмі небяспечныя людзі. І нашы гісторыкі, якія ў Беларусі, яны мусяць іх браць на кантроль. Умоўна кажучы, нашы гісторыкі, архівісты беларускія зараз ужо ў Беларусі мусяць працаваць над тым, каб захаваць нашу нацыянальную спадчыну. Таму што яны пачалі з кніг, яны пачнуць з архіву, будуць працягваць. Атрымоўваецца, проста лукашэнкаўскія ўлады ставяць на чале розных нацыянальна арыентаваных інстытуцый, людзей, якія хочуць знішчыць гэтыя інстытуцыі. Адыёзных такіх спадароў ставяць. І я для чаго кажу, што гэта не толькі зараз пачалося. Весь час за час кіравання Лукашэнкі гэтыя працэсы ішлі. Яны крыху замедліліся пасля 2014-2015 года, пасля акупацыі Крыма. Калі Пуцін акупаваў Крым, Лукашенко вельмі спужаўся. Я проста ведаю, як беларускамоўны чалавек, я бачу, як змяняецца стаўленне ў грамадстве да беларускай мовы. І за гэты час змянілася. Мы прыйшлі до 2020 года, і все. Зараз ідзе умоўна контррэфармацыя і будзе вынішчэнне ўсяго нацыянальнага. Разам з тым, ось той жа Мікола Статкевіч звяртае ўвагу пра тое, што гучныя тэзісы прапагандыстаў гэта тое, што хоча сам Лукашенко. Ці гэта нонсенс, калі кіраўнік дзяржавы, беларускай дзяржавы, хоча знішчыць усё беларуска? Вот як гэта можна зразумець? Гэта абсалютны нонсенс, гэта выключэнне ввогуле з нармальнай
в гісторыі развіцця дзяржавы не толькі нашай, а ввогуле такого не можа быць у свеце. І калі б не гэта шалёная прапаганда, вось на дадзены перыяд гэта розныя азарёнкі і гікіны, раней в Савецкім Саюзе працавала прапаганда, не можа такого быць, каб на чале дзяржавы стаяў чалавек, які не той, што зневажае, ненавідзіць сваю мову, сваю гісторыю. Вось. Мы тут, бачыце, тэма, крышечку мы уже пашлі далей, мы адышлі ад тэмы Грюнвальда. Так, і хацелася б да яе, безумоўна, Так. вярнуцца яшчэ, бо усталяванне чырвона-белага сцяга, гэта у тым ліку можа быць і засведчыла б для нас усіх, што гэта мы таксама частка гэтай вялікай гісторыі. Так, наколькі гэтая ініцыятыва зараз можа мець свой працяг? Абавязкова будзе працяг. Я учора размаўляў з Юрасём Мелешкевічем, сабраў таксама інфармацыю пра гэта. Тое, што зараз не ўдалося вось на менавіта гэты фестываль паставіць гэты сцяг, гэта зусім не трэба разглядваць як нейкую паразу ці адмову. Толькі месяц таму была пададзена гэта собрана петыцыя. І трэба разумець, што для Польшы бітва Грюнвальдская гэта не проста шараговае нейкае свята. Для Польшы гэта свята нацыянальнага ўзроўня. Тое, што польскае кіраўніцтва пайшло насустрач, вось, гэта ўжо вялікі крок у тым, што мы за сябе пры сябе заявілі. І ніякага негатыва, вельмі пазітыўна ўсё прынята. Я ведаю, што ад штаба Ціхановскай было, ад офіса Ціхановскай пісьмо было накіравана арганізатарам фестываля. Так, сама Ціхановская падтрымала. Так. І то бок, я, можа быць, возьму на себе такую смеласць і ініцыятыву, але ж трэба умоўна, як нашы продкі калісьці тады праявілі ініцыятыву, гэта біліся ў гэтых бітвах і перамагалі, то і трэба і зараз не губляць час. Я хацеў бы абвесціць аб стварэнні такого руха грамадскага, назовем его Грюнвальд. Ось, Грюнвальд, які аб'яднае усіх беларусаў незалежна ад палітычных поглядаў, і мы, вось, беларусы эміграцыі, папросту мусім аб'яднацца, каб, скажем, наступного года і сярод гледачоў была вялікая колькасць чырвона-беласцягоў. Мы памятаем Вільню з пахаваннем Каліноўскага, як гэта грамадскі резонанс, які мела. Вось, і я буду працаваць з беларускімі рэканструктарамі, каб мы выставілі, магчыма, сваю харугву на Грюнвальдскае поле. То бок, давайце разам пачнем гэты працэс. Умоўна, праз год мы пабачым, што будзе. Працяг будзе абавязкова, магчыма, гэта будзе ўсталяванне помніка, які, напрыклад, ад літоўскага боку там стаіць помнік. Вы ведаеце, таму што ўсталяванне сцяга гэта умоўна праца такая справа залежная ад палітычнай кан'юнктуры. Напрыклад, у этом годзе на Грюнвальдскім поле был афіцыйны сцяг Польшы, ваярскі сцяг короны польскай таго часу і ваярскі сцяг Великого княства Літоўскага. Ні літоўскага сцяга, ні украінскага сцяга не было, таму што ёсць супярэчнасці палітычныя. Калі мы зберем сродкі, усталюем там помнік ад беларускага народу, гэта будзе на дзесяцігоддзе, на стагоддзе, эта памяць будзе ад нас. Таму умоўна так беру на сябе смеласць, ініцыятыву і абяцаю, што буду гэтым займацца, каардынацыяй і гэтак далей. Бліжэйшым часам мы гэтым займемся абавязкова. Вельмі добра, але разам з тым, ці варта тут таксама да гэтай ініцыятывы долучаць нашых гісторыкаў, каб яны тлумачылі у тым ліку нашым суседзям, палякам і літоўцам, што ў нас ёсць агульная гісторыя, бо ведаем, як развівалася гісторыя з ліцвінізмам у суседняй Літве, як у прынцыпе літоўскія гісторыкі, літоўскія палітыкі намагаліся як бы адлучыць крыху Беларусь ад агульнай нашай спадчыны Великага княства Літоўскага у тым ліку. Я вучыўся ў Літве, у магістратуры ЕГУ, я жыў там, я ведаю працэсы, як адбываюцца, разумееце. Я і зараз жыву на тэрыторыі Польшы, я разумею, што тут адбываецца. Збольшага, калі ідзе такая негатыўная рэакцыя. Я магу канстатаваць, што гэта праца спецслужб. ФСБ, КГБ працуюць над тым, каб раскалоць грамадства, якія нас прымаюць, неяк ачырніць беларусаў на побытавым узроўні, калі ты з людзьмі размаўляеш, паказваеш свае веды і павагу да іх традыцый, але ж кажаш, што ў нас ёсць іншы погляд. Вось, зусім па-іншаму ідуць размовы, зусім і па-іншаму вырашаюцца пытанні. А вось такія праявы розныя, негатыўныя, гэта толькі такія кропкавыя нейкія з'явы. Агульна гісторыкі заўсёды могуць паразумецца, і тое, што, напрыклад, зараз вось гаспадар Латушка пра гэта казаў, кіраўнік самого фестываля гэтага Грюнвальдскага, він вельмі пазітыўна ўспрыняў тое, што беларусы выйшлі на кантакт. То бок, ад нас патрабуецца толькі праявіць ініцыятыву, а з таго боку нас прымуць. Стварэнне вось гэтага руху – это адзін з крокаў па захаванні нашага культурнага і гістарычнага коду. А што яшчэ, спадар Сержук, можам мы рабіць, вось каб супрацьстаяць гэтаму вынішчэнню гэтай паганай метле, пра якую кажа гаспадар Гігін? Я ўжо казаў, што
гэта ворагі. Вось, і ведаеце, чалавек як сацыяльная істота, ён пабудаваны так, што заўсёды ён прымае, шукае сваіх, якой краіне в эміграцыі дзесьці не быў, што вось гэта мае. Людзі, якія добра ведаюць гісторыю, вывучаюць, яны з часам часу ў Беларусі задумаюцца, а тыя, каго нам прынята лічыць сваімі, вось, якіх мы глядзім в фільмах, калі там умоўна красныя, немцы, там, а ці гэта свае? Калі ты чытаеш, колькі людзей знішчана і пахавана ў розных курапатах па Беларусі, колькі беларусаў было забіта за то, што это проста беларусы, ты думаеш, а якая гэта ўлада, якія гэта свае? І вось гэта гігіны, вось гэтыя азарёнкі, гэта прадстаўнікі вось менавіта нашых ворагаў. Гэта спадчыннікі апрычнікаў Івана Грознага, гэта унукі НКВДшнікаў, якія беларусаў просто стрэлялі па лесах. І калі людзі самі сябе проста ў галаве вывучаюць сваю гісторыю, прыходзячы да разумення, што мы і хто мы, разумеюць, што гэта нашы ворагі, то ўсё неяк адразу становіцца на свае месцы. І умоўно Лукашенко, які з'яўляецца прэзідэнтам краіны, як ён кажа, пры гэтым ненавідзіць все беларускае, не ўмее размаўляць, ён не адукаваны чалавек, і з такой ненавісцю пра ўсё да беларускай кажа. Вось Гігін жа паўтаряў зараз яго інтанацыю, але ж і вярнаючись да гэтага Гігіна, не трэба казаць, што толькі яны волю Лукашэнкі выконваюць. Яны мусяць памятаць, што ёсць персанальная адказнасць, і все іх словы падпадаюць пад персанальную адказнасць па крымінальнаму кодексу на дзеячым. Вось, і гэта трэба абавязкова казаць пра гэта. І я зараз, можа, крыху ўжо думку згубіў, трэба папросту прынцыпова зразумець, што кіруюць Беларусі невялічкая колькасць узброеных людзей, якія з дапамогай тэрора запугалі вялікую колькасць свядомых людзей. І гэта ўсё ворагі.